Атрымаць пасылку без чэргаў і ў зручны час, дзякуючы паштаматам. Спецыяльныя ўстройствы з'явіліся ў нашай сталіцы. Працуюць яны па сістэме самаабслугоўвання. Каб карыстацца любым з тэрміналаў, неабходна рэгістрацыя ў асабістым кабінеце на сайце Белпошты, а затым пацвярджэнне ў аддзяленні паштовай сувязі. Важны нюанс, калі гэта міжнародная пасылка, перанакіраваць яе ў паштамат неабходна да праходжання мытнага кантролю. Как только курьер доставил посылку в почтомат и вложил посылку в ячейку, клиенту приходит уведомление. СМС-уведомление содержит код открытия ячейки, а также срок, в течение которого посылка будет находиться в почтомате. Это 72 часа с момента закладки.